Прадпрымальнік з Барысаву Сергей Алешка працаваў на будоўлі беларуска-кітайскага аўтамабільнага заводу. 5 гадоў таму замест заробленых грошай ва ўзаемазалік ён набыў аўтамабіль «Джили». Машина была приобретена с пробегом 3-4 километра. Номер по ВИН-коду получается третья машина завода. Ужо праз 2,5 гады эксплуатацыі на кузаве пачала адвальвацца фарба ды з'яўляцца іржа. Тады аўто яшчэ было на гарантыі, ды абслугоўвалася ў афіцыйнага дылера. Вот написано: сквозная коррозия задних дверей, сквозная коррозия задних левых арок, сквозная коррозия капота. Сколы отметили. И раз сколы, значит, это не является гарантией. Все, они, получается, провели покраску задних арок, дверей задних. Все. Але сітуацыі гэта не выратавала. Цяпер адрамантаваныя дэталі выглядаюць яшчэ горш. Вот как покрашены арки. Получается, это вот уже прошло 1,5 года. Вот получается, что уже вот что у нас подарки. Днямі дзеці Сергея адчынялі дзверы аўтамабіля і зрабілі ў ёй дзірку пальцам. Гарантыйны тэрмін абслугоўвання «Джили» скончыўся 2 гады таму. Цяпер аніводнага металічнага элементу без іржы на аўтамабілі не засталося. У падобнай сітуацыі апынуўся Яўген Валошын. У выніку ён пастанавіў перасесці з новай «Шкоды Рэпід» на 33-гадовы «Мерседес». У 2016 годзе я набываю новую «Шкода Рэпід». Але пасля другой зімы карыстання Яўген налічыў на кузаве аўтамабіля 13 месцаў з уздыбленую фарбаю. Дылер сваю віну адмаўляў. Сказалі, гэта не гарантыйны выпадак, вы самі сабе камянямі пабілі машыну. Яўген падрыхтаваў паперы ў суд. Тады дылер нечакана даў заднюю перадачу і вярнуў за «Рэпід» грошы. Топ-менеджер «Шкоды» мне прагаварыўся, што новыя машыны разлічаны на 3-4-5 гадоў. Разумеется, нават калі вы кучу грошай аддасцё, эта машина з ёй пачнуць вылазіць касякі праз 3-4-5 гадоў. Адмыслоўцы з гэткую характарыстыкую сучаснага аўтапраму не згодныя. Если машина окрашена нормально, она ездит нормально. Но эти краски, они требовательны к технологии окраски. Если где-то не досушили поверхность, металлическую подложку, если где-то там не обезжирили, то не досушили, они долго сохнут, эти краски. То есть там могут возникнуть какие-то проблемы. Калі вы ўсё ж набылі бракаваны аўтамабіль, а дылер адмаўляецца прызнаваць сваю віну, трэба пераходзіць да актыўных дзеянняў. Тогда составлять претензию в письменной форме в 2 экземплярах, и чтобы и у вас был 1 экземпляр, это впоследствии нужно будет для суда, если дойдет до этого дела, и у дилера. Ну и третье, если то есть это не помогло, то мы готовим обращение в суд. Готовим юристов, и обычно на этом этапе дилеры это тоже не нужно лишний шум, не нужно, они соглашаются на перекраску. Вернемся да гісторыі спадара Алешкі. У «Джили»-цэнтры нам паведамілі, што ніякага дачынення да гнілога аўтамабіля не маюць. Мы працуем з новымі аўтамабілямі. Юридычнае лицо «Белджи», оно існуе і зараз. Было б добра, каб ён звяртаўся не к дылеру, а к дыстрыб'ютару, тому што мы не вырашаем гэтыя пытанні, мы не робім машыны. Толькі распрадаем, і мы прадаем зараз новыя машыны. У кампаніі «Белджи» каментаваць сітуацыю адмовіліся і прапанавалі дасылаць пісьмовы запыт. Тым часам спадар Сергей перакананы, што ягоны аўтамабіль не перажыве яшчэ адной зімы. Ну все, хочу загнать автомобиль к дилеру, который продает «Джили» новые, попробовать уточнить, сколько они дадут за эту машину, чтобы мне в кредит взять следующую.